Да нас завітала прыемная госця. Хоць мы не чакалі, але для яе знайшлося ядомае, смачнае штосьці. Даверліва з рук падаю і бярэ. Зусім не баіцца, да місачкі ўстала і рыбку сцюдзёнай вадой запіла. Мяу, мяу, так па-свойму мне дзякуй сказала. І шэрым клубочкам у ножкі лягла. Пабудзь, адпачні, у жыцці чалавечым таксама бывае нямала турбот. Душу саграваюць такія сустрэчы, дзіцячую радасць прынёс твой прыход. Краму на колах рабяты пільнуюць, як засігналіць, адразу пачуюць. Вылятуць роем гуллівым з падворкаў. Любіць салодкая кожная пчолка. Гоман адчыніць цудоўныя дзверы. Трэба марозіва, трэба цукерак, пернікаў пачак і печывак розных. Купіць бабуля ўсяго, чаго просіць. Ёй не шкада, хай пацешацца дзеці. Мала ім трэба для шчасця на свеце, толькі ласункі, ігоўні і воля. Мілае лета імчыцца няўмольна, так і дзяцінства, часіна святая. Крама на колах далей паспяшае, з вёскі да вёскі, па звыклай дарозе, шчасце пацеху маленькім развозіць. Каб поўная радасць на сэрцы была, на добрыя ўчынкі прыходзіць натхненне. За дзень пачастункі сабраць са стала і брацікам меншым падаць суцяшэнне. Яны нам не могуць нічым адплаціць, адно толькі ласцяцца, дораць пяшчоту, каб жорсткасць зямную паволі змякчыць, грахоўную выправіць нашу прыроду. Урокі любові таксама праз іх нам Бог пасылае ад часу дзяцінства, бо міласць сваю распаўсюдзіў на ўсіх. Імя яго у кожнай істотцы свяціцца. Вішанька схілілася ў паклоне, цяжка сакавіты дар трымаць. Пацеркі чырвоныя ў далоні просяцца ажно, як не прыняць. Кубачак, талерачка, вядзерца, прыгашні напоўнены ў нас. А яшчэ багата застаецца на вячэру птушачкам якраз. Абяруць са смакам за хвілінку, лёгка стане вішаньцы стаяць, разагнецца, выпрастае спінку, і галінкі ў неба паглядзяць. Благаславёны тое дрэўца, шчы і галінак сладосць, і чалавечак, хто ад сэрца гасцінец летні нам прынёс. Пад сонцем ягадкі паспелі, хапіла сёлета цяпла, шпакі зляцецца не паспелі, надзёны хлеб ім Бог паслаў, а нам пакінуў пачастунак. Каб падзяліцца мы маглі, у добрых справах паратунак, жыцця пацеху здабылі, мір зберагалі між сабою, не дбалі лішне аб зямным, але галоўны плод любові у сэрцы ўзрошчвалі сваім. Што рыса зялёная абазначае? Вялікі святы перад намі паўстаў. Айца прападобнага мы велічаем, падобнага значыць да Спаса Хрыста. У росквіце лета зямной прыгажосцю, калі напаўняецца кожны куток, святыя зямлі здабываюцца мошчы, любоўю вялікай узрошчаны плод. Настаўнік манахаў, анёлаў дарацца, да Троіцы моліцца за ўвесь свет, каб нам ад нягод і грахоў паўзбаўляцца, і сэрцы ўзносіць угору наверх. Вялікая матушка, зваў яе просты народ, з павагай, з падзякай, за плод яе шчырай любові.
На кволых плячах колькі несла вялікіх нягод, жыццём паўтараючы шлях шматпакутны Христовы. Любоў яе сэрца сапраўднай, высокай была, малітвы за ворагаў прыклад яна падавала. Калі да злачынцу ў цямніцу ахвяра прыйшла, яму дабравесці прынесла і братам назвала. І скончыўшы цяжкія справы, спачыла яна, нявесту Христову святая зямля прытуліла. І моліцца сёння за ўсіх на зямлі хрысціян, каб мы дасягнулі нябеснага Єрусаліма.